Я чакала гэтага моманту з пачатку свайго навучання тут, а цяпер выпускны гэта апошняе месца, дзе б я хацела апынуцца. Я ведаю, я спрабавала зрабіць усё магчымае, каб прадухіліць гэта. Просто я не магу не адчуваць сябе адказнай. Калі маё прызначэнне дапамагаць людзям, калі мне наканавана быць кшталту супергеройкі, я дакладна не адолею гэта. Райлі перамотка. Гэта не твоя віна. Паслухай мяне. Ты зрабіла ўсё, што магла. Цяпер хопіць спачуваць сабе і паспрабуй насалоджвацца сёння, ладна? Добра. Мне насамрэч шкада наконт Куіна. Куіна? Які? Хлопец Кары? О, чорт, я ўжо не магу прасачыць за падзеямі. Куін насамрэч збіраўся пайсці з табой, таму што ён латэнтны гома і запрасіў цябе за цыгарэту. Гэтыя чортавы вандроўкі ў часе і альтэрнатыўная рэальнасць усё блытаюць. Я ведаю. Выбачай. Слухай, не хвалюйся на гэты конт, мы высветлім. Цяпер хачу бачыць тваю усмешку. Быццам табе насамрэч добра зараз. Што вы хацелі спачатку, мілэдзі? Мне трэба выпіць. Выпіць зараз. Ну як бавіш час? Гей, паглядзі на Куіна. Божачкі ж ты мой! Гэты кексік мог быць маёй парай на выпускны? Ну, калі я ведаю, што магло адбыцца, магчыма, мне трэба падысці і пазнаёміцца з ім. Чаму б не? Давай, і з песняй. Прывіт, прыгажун. Можа, выратуеш мяне танцам з табой? Выбачай, хлопча, але я гуляю за іншую каманду. Ты жартуеш са мной, так? Я хачу падзякаваць табе. За што? Што ты згадзілася пайсці. Ну, канешне, дзякую, што запрасіў мяне. У такой цікавай манеры. Гэта быў мой план. Запрасіць цябе такім шляхам, каб у цябе не засталося выбару. У цябе атрымалася. Ты нібыта зажаў мяне ў ціскі. Не, сур'ёзна? Выбачай. Я хацеў прыгожа запрасіць цябе, але не прымушаць згадзіцца. Не, гэта было міла. Насамрэч. Можа, давай пашпацыруем? Давай. Так. Ты спрабуеш мяне ўпэўніць, што ты традыцыйнай арыентацыі. Так, слушна. Проста не можа быць. Ну што ж, шчыры дзякуй. Гэтая размова проста неверагодна мне дапамагла. Ладно, зараз ты хлусіш самому сабе. Ну ладно, ну пайду хлусіць сабе далей, але не тут. Ну як ты? Разумею, ўсё неяк дзіўна, гэта... Ну з Энджэлай. Дзякуй Богу. Усе мне раілі проста забыць пра гэта. Але я не магу. Проста гэта так няправільна. Разумею. Не магу паверыць, што выпускны не адмянілі. Просто у нас праблемы з прыярытэтамі. Просто згадзіся, што ты гей. Я не гей. Так, ты такі. Выбачай, калі ласка, я зараз што-небудзь панясу. Ды я бачу гэта па тваіх гома-вачах. Я не разумею, што гэта значыць. Something.
Что бы вы хотели спочатку, миледи? Що здарилося? У школі Бенджаміна Франкліна вибуховка! Праз який час яна вибухне? Менш за 3 хвилини. Чакайце, калі ласка. Дякую за чаканне. Паліцыя ўжо выехала. Яны ж не паспеюць да выбуху і неабходна ж эвакуяваць людзей. Міс, супакойцеся. Якая там выбухоўка? Я не ведаю. Гэта вы размесцілі выбухоўку? Вы, бляха, здзекваецеся? Пані, навошта вы усталявалі яе? Зусім не думаю, калі пад ціскам. Гэта так тупа. Думай. Думай. Больш часу. Як ты? Праз 1,5 гадзіны я знайду выбухоўку ў школе. Пайшлі. Тут. Значыць, на працягу гадзіны нехта прынясе выбухоўку. Выпускны пачнецца праз гадзіну, Браўн. Так, я ведаю. Я проста хацела упэўніцца, што Моя сукенка пасуе школе. О, бабы. Так, што нам рабіць цяпер? Даліць у паліцыю? І распавесці пра выбухоўку, якой няма? Ладно, мы не можам пакуль спыніць выбухоўку. Калі чалавек насамрэч захоча, ён паспрабуе зноў, калі з'явіцца шанец. І калі атрымаецца, мы не можам пра гэта, нават не хачу думаць пра гэта. Так, нам трэба даведацца, хто гэта зробіць. І спыніць яго. І мы ўпэўнімся, што застанемся ў будучыні ў бяспецы. Дакладна. Чорт. Вау. Так. Ты малайчынка. Добра, доктар, хто? Што цяпер? Агучана суполкай Гаварун Бай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзен-Штольц. Аўтар перакладу Марыя Падаляк.